Меня зовут Наталка, і я працягваю змагацца з хаосам пандэміі, праліваючы святло на цёмныя месцы граматыкі. Так я прыгожа для сябе гэта сфармулявала. І сёння я хацела пагаварыць пра 3 словы літаральныя, якія вельмі падобныя адно да другога, да трэцяга, адно да аднога, правільна. І таму все людзі часта іх блытаюць. І там літаральна розніца ў адной-дзвюх літарах, і разабрацца навошта часам здаецца не так істотна, а насамрэч трошкі рэжа злых носьбітаў, калі мы ўжываем гэтыя словы недарэчы. Дык вось, словы гэтыя another, other and the other. Усе гэтыя словы могуць быць перакладзеныя на беларускую мову як іншыя, яшчэ адзін, альбо іншыя, яшчэ адныя, іншыя, адным словам. Сёння будзем гаварыць пра іншыя. Самая простая думка. Another ужываецца і мае значыць яшчэ адно нешта. Што можа быць адным? Менавіта назоўнік адзіночнага ліку, падлічальны назоўнік адзіночнага ліку, які можна палічыць. Напрыклад, крэсла, я сиджу на крэсле, chair, яго можна палічыць. Можа быць одно chair, two chairs, three chairs. Значыць, мы смела з яшчэ адным крэслам можам ужыць слова another. Could you please give me another chair? Вы не маглі б, калі ласка, даць мне яшчэ адно крэсла, another chair. Не все адразу могуць эту розніцу правесці, калі доўга не думалі пра, даўно не думалі пра падлічальныя і непадлічальныя назоўнікі. Я нагадаю хутенька, што непадлічальнае — это все, што мы не можам падзяліць. Это нешта абстрактнае альбо нешта сыпучае, шчасце, паветра, цукар. Гэта непадлічальныя назоўнікі. З імі ніколі ў жыцці не можа ісці слова another. Вось ніколі. Вось мы ўжо ведаем, як сказаць, вам яшчэ кавы, кава як адзін кубачак, адзіночны лік падлічальны. Would you like another coffee? Мы можам сказаць another. А як сказаць, вам яшчэ мяса, вам яшчэ гароху? У гэтым выпадку нам не трэба another замяняць на other, іншае, якое можа ўжывацца з непадлічальнымі. Нам трэба замяніць яго на фразу some more. Would you like some more meat? Would you like some more peas? Бо гэта зусім не пытанне, дарэчы, гэта прапанова, замаскіраваная пад пытанне. Таму мы смела ўжываем там слова some, а не any. Это нават вельмі важна. Таму запамінаем проста пытанне. Would you like some more meat? Вам яшчэ крыху мяса? Would you like some more peas? Вам яшчэ гароху троху. Але would you like another coffee? Would you like another chair? Would you like another question? Вам яшчэ одно пытанне. Напрыклад, альбо, калі гэта не пытанне, а ваша просьба, вы таксама можаце папрасіць у кавярні за мяжой яшчэ кавы. I would like another coffee, please. Але I would like some more meat, please. Альбо трошечкі мяса. Яшчэ крыху. Вось, гэта што тычылася another, якой ўжываецца толькі з адзіночным лікам падлічальных назоўнікаў. Калі ж мы ўжываем гэтае дзіўнае слова the other? The other ўжываецца, пішацца ўжо асобна, артыкль пэўны the альбо the, перад галосным будзе чытацца the other, і асобна слова other, іншы. Калі ў нас гаворка ідзе менавіта пра два прадметы. І мы пагаварылі пра адзін прадмет і пераходзім да другога, альтэрнатыў няма, гэтак вот іх всяго два. Вот той, што канкрэтна другі прыклад гэтых двух прадметаў. Вушы, напрыклад. Я вам расказала, пахвалілася пра сваё правае вуха, пра сваё вось гэтае вуха, у якім ёсць адна дзюрка і там адна завушніца. А пасля я пераходжу да левага вуха, да іншага, другога з двух менавіта прадметаў, больш няма. Трэцяга не бывае. Тады я скажу the other. And in the other ear there are two holes. А у другім вуху дзве дзюркі. Я калісьці адпакутавала і цяпер знайшла нагоду, каб пахваліцца. Сказаць, што ў мяне ёсць гэтыя дзве дзюркі. Трэці выпадак, нарэшце, калі мы гаворым other. Other — гэта іншыя, і за ім павінны ісці назоўнік альбо падлічальны ў множным ліку, other people, іншыя людзі, other ideas, іншыя ідэі, other cultures, іншыя культуры. Альбо будзе штосьці непадлічальнае, Other air, іншае паветра. I need some other air. Мне трэба іншае паветра, не another air. І яшчэ одно важнае адхіленне. Немагчыма сказаць, ужыць гэтае слово ў значэнні іншы як адрозны. У нас іншы як яшчэ адзін, як дадатковы. Так, мы казалі another coffee.
інший кубочок, ще один кубочок кави, або ще там м'ясо, або який-небудь інший колір альтернативний, можна мені пофарбувати дом, can I have another color, можна мені якусь іншу фарбу купити, another. Але ми не скажемо абсолютно не подобне до мене, абсолютно інше. От в цьому випадку нам не треба вживати слово other, ми скажемо totally different person, a totally different idea. Ось це totally нам підказує, що говорка йде не про ще одну, а про якість, зовсім іншої якості. Уже не other не в тим сенсі інше, а інше одрозне от уже буде different. Одрозне – це different. Ще один – це another. Або ще інше – це other. Коли воно йде, це слово another, other, the other, перед назовником, а так воно звичайно і йде, тоді ми ніколи в житті не зустрінемо перед назовником other з кончатком s. Наприклад, other pictures, інші картинки, the other pictures, інші картинки з тих, які ми поділили на дві види, вот які зосталися. Another cup of coffee, ні в якому разі не буде s. Коли раптом назовник припадає, ми і так з контексту розуміємо, про що говорка, тоді у нас ось це other може отримати s-очку. Наприклад, ти не забирай эту групу людей, а я почекаю остатніх. I'll wait for the others. Ось тоді others в першиню у нас з'являється в множному ліку, бо ясно, що це до множного ліку відноситься, до людей. Слово «люди» ми просто не ставимо, бо ми і так зрозуміли з контексту, що це було про людей. Ось так. І ще раз підсумуємо. Another ми говоримо, коли маємо на увазі ще один предмет, який можна полічити. 1, 2, 3. Ось нам тільки один треба з цього переліку цих предметів. Another coffee. May I have another cup of coffee, please? Just may I have another coffee? Would you like another chair? Вам ще одне кресло треба? Could you ask me another question? Ви не могли б мені задати, коли ласка, ще одне питання? Другий випадок – це the other, коли говорка йде про два предмети або двох людей, і ми про одного поговорили, тепер переходимо до другого. Ми скажемо and the other, а другое, наприклад, у одним вуху одна дюрка, а in the other, а у другим другая. Ось у цьому випадку ми ставимо артикль «the» і тільки в цьому випадку. Вельми просто запомніть. Коли у нас на вибір пропоновані тільки два предмети, два чоловіки. І третє, це коли ми ставимо other перед множним ліком. Other pictures, інші фотоздимки, the other pictures, інші фотоздимки, які ми конкретно відаємо, бачимо, говоримо про їх. Тут уже не істотно. Тут уже к вам контекст, де інше правило буде контекст підказувати. Other pictures, some other pictures, дайте мені якихось інших фотоздимків, або could you send me the other pictures, а ось ті, які зосталися решта, дошли мені, коли ласка, уже конкретно the other pictures. Ну і звичайно, ми ставимо це other перед назовником. Коли раптом назовника немає, це повинен бути тільки той випадок, коли ми і так розуміємо з контексту, про що говорка йде. Наприклад, я покуштувала цей торт, він класний, у нас два стоїть на столі. Two cakes, there are two cakes. I tasted this one, it's beautiful, it's delicious. And now let's taste the other. І вона автоматично хотіла додати one, можна сказати one, the other one, або просто the other. And wait for me here, and I will call the others. Пошукай мене тут, а я покличу інших. Ось така не вельми проста тема оказалася. Another, other and the other. Я вам желаю здесь справиться, навести порядок у этом отсеку нашей английской грамматики, пролить світло темру, хотя б на маленький лапик, бо это вельми допомагає. І заставайтеся здоровими. До зустрічі!